Беларусь, моя радзіма. Якая прыгожая назва ў нашай краіны. Беларусь. Яшчэ мы завём яе Радзіма, а яшчэ Бацькаўшчына. Радзіма, бо тут мы нарадзіліся, бо яна для нас самая родная з усіх краін на цэлым свеце. Бацькаўшчына, бо яна дасталася нам ад бацькоў нашых, а ім ад іхніх бацькоў, нашых дзядоў, а далей ад прадзедаў, ад прапрадзедаў, і так аж да самых далёкіх продкаў, над шырокімі палямі, над векавечнымі пушчамі, над зялёнымі лугамі, над блакітнымі стужкамі рэк і рачулак, над люстэркамі незлічоных азёр, лунаюць у высокім небе белакрылыя буслы. А колькі багаццяў схавана ў зямлі гэтай, калійныя солі, якія ўзбагачаюць глебу, каб яна не бяднела і давала добрыя ўраджаі. Іх здабываюць беларускія шахцёры пад Салігорскам. Вучоныя геолагі знайшлі ў нетрах Беларусі і золата, і кажуць, што ёсць нават алмазы. Трэба толькі як след пашукаць. Жыта ў полі, яблыкі ў садах, свойская жывёла на падворках, звяры ў лясах, рыба ў водах. Ды хіба пералічыш усё, але самы вялікі скарб Беларусі — гэта людзі, беларусы. Поруч з беларусамі жывуць у нашых гарадах і вёсках палякі, літоўцы, рускія, яўрэі, татары, выхадцы з іншых краін. Усе мы складаем беларускі народ. Усе мы грамадзяне незалежнай Рэспублікі Беларусь. Так завецца наша дзяржава. Усе мы павінны памнажаць свае працы яе багацці, бараніць ад нягод і напасцяў, як баранілі яе нашы продкі. Ніл Гілевіч, паклон табе, мой беларускі краю, паклон табе, мой беларускі краю, ты мой, я твой, ад роду і навек, я зноў і зноў да сэрца прыкладаю твой ліст дубовы, як чароўны лек, за хлеб, што ем, за песню, што спяваю, за шчасце звацца іменем тваім. Паклон, паклон табе, мой родны краю, ты мой, я твой, усюды і ва ўсім.